Самыя юныя і дарослыя граджане паўдзельнічалі ў святочнай падзеі. Па задумцы праграмы ў галоўнага зімовага чарадзея зніклі чароўныя валёнкі, без якіх ён ніяк не можа выйсці на сцэну. Знайсці прапажу дапамагаюць казачныя героі, а навагодні настрой падтрымліваюць музычныя калектывы і сольныя выканаўцы. Район динамично развивается. Заложены в этом году значительные социальные объекты. Это и школа в новых южных микрорайонах, и школа, и детский сад, и сад-школа, станция скорой медицинской помощи и другие объекты. Экономика района динамично растет. Падарункі, блакітныя парасоны, незвычайныя фотазоны таксама карыстаюцца папулярнасцю ў граджан. Свой пераднавагодні падарунак зрабіла і надвор'е. Кульмінацыя свята – запальванне агеньчыкаў на навагодняй ёлцы і святочны феерверк.